У фае Брэсцкай абласной філармоніі яшчэ на ўваходзе адчуваецца ажыятаж. Гэтыя дзяўчыны прыйшлі сюды для таго, каб пазмагацца за тытул самай прыгожай у краіне. Рэгістрацыя, невялічкая падрыхтоўка і наперад. Сегодня я буду удивлять своей харизматичностью, вокалом. Да, я могла остаться во дворце из хрусталя. Ожидание от конкурса попробовать себя в чем-то новом. Ну, и мне интересна сфера моделинга. Может, в будущем как-то свяжу свою жизнь. Конкурсныя крытэрыі даволі жорсткія. Узрост ад 18 до 24 гадоў і рост звыш 174 сантыметраў. Але, як адзначаюць члены журы, прыгожая знешнасць не адзіны крытэрый поспеху. Дзяўчына павінна быць артыстычная, эрудыраваная і камунікабельная. Недостаточно в нашей стране быть просто красавицей. Недостаточно. Нужно еще из себя что-то представлять. Красота должна быть наполнена, она должна восхищать, удивлять. Брест всегда славился красавицами. На самом деле во все времена жюри находилось в поиске яркой личности. Это первое требование. Сегодняшний день не исключение, конечно же. Поэтому я всегда желаю девушкам на подобных конкурсах все-таки оставаться самой собой. У Брэсцкай вобласці ўжо ёсць дзве каралевы прыгажосці. Гэтыя дзяўчыны ўпэўнены, хутка з'явіцца і трэцяя. Здзівіць і ўразіць. Берасцейскія прыгажуні спраўляюцца на ура. Частуюць журы выпечкай. Шикарно, шикарно. Это вам ничем не поможет, но это просто реально приятно. Выконваюць нечаканыя заданні. Просто берете и начинаете танцевать. Да, классно. Вот. Делятся самым заповедным. Конечно, я очень хочу стать мисс Беларусь. Почему? Ну, это мечта детства. Ваша мечта детства? Да. Ну и классно. И, конечно ж, дефиле. Свой вердикт жюри агучвае адразу. Все не так страшно, как кажется. Все это волнительно, конечно, но быстро. Ничего страшного. Всем девочкам удачи. Эмоции переполняют. Я не могу сосредоточиться. Жюри доброжелательно улыбаются. Все прошло классно. Первые секунды немножко было страшно, но сразу отпустила, потому что, в принципе, я всю жизнь перед камерами, я всю жизнь танцую. Свет софитов меня абсолютно не пугает. Фінал конкурсу адбудзецца 4 мая. Арганізатары пакуль падрабязнасці не раскрываюць, але абяцаюць, гэта будзе яскравае сучаснае шоу прыгажосці, таленту і юнацтва. Яўгенія Мароз, Роман Філюціш, тэлерадыёкампанія «Брэст».